За цуд. Расіта — маці траіх дзяцей, жонка майго дваюроднага славянскага зядзькі, чыстая крэолка, апавядае. Гадоў 12 таму, акурат калі малодшая дачка выйграла конкурс прыгажосці сярод нацменаў і нацвуменаў, я цалкам страціла зрок, апынулася ў цемры. Смех сказаць, не раўнаючы той Борхес. Не магла нават чытаць, пераважна ляжала. Разоў 20 лётала з Патагоніі ў Буэнас-Айрес на аперацыі. Нічога не дапамагала, пакуль аднаго дня левае вока без дай прычыны зноў не пачало бачыць. Это быў такі цуд — пабачыць праз 6 гадоў абліччы сваіх ужо дарослых дзяцей, прынамсі адным вокам, і нават пазнаць іх, як адразу пазнаеш амаль нязменны краявід за вакном. Другое вока так і не ачуняла. Але тым больш яно мне дарагое, прынамсі сваё. Відаць, што Расіта да сёння жыве той падзеяй. Яна для яе ёсць прыватнаю формай уваскрасення. Ці ў кожным выпадку прасвятлення. Адкрыццё трэцяга вока. Já jsem vybíral takové básně, které už jako jsou trošku starší a které se dají jako číst na publiku, protože málo kterých básně jako z těch novějších už se dají číst na publiku.